Вітаночки, мої шановні. Ради вас усіх бачить. Так, павіншуйте, калі ласачка. Мы здабылі сабе больш за 200 падпісантаў, фаловераў на твічы. Гэта цудоўна. Ось, усім вельмі ўдзячны. Альсевіч, вітаначкі, рада тебе бачыць, шановны чалавеча. Як ты там сцэнар дапісаў усё? Першы. Ты заўсёды першы, Альсевіч, той выпадак быў выпадковым. Ну ось, калі ты першым не даляцеў. Так, я памятаю. Дзякуй Богу, мы гуляем зараз не раз на тыдзень, а 2 разы на тыдзень, таму нічога не губляецца. Чаму у нас, дарэчы, на 2Г? Чаму, дарэчы, на 2Г? Таму што у нас ёсць галінкі. Давай-ка мы сюды іх скінем, толькі не ўсе. 2 я падберу сабе назад. Так, адпаведна, трэба бярозу прыгатаваць. А чаму у нас знікла колькасць і час, усё гэта, што мне неабходнае? А, во, зараз з'явілася. Вось так. Так, дапісаў, малайчыны. Але я зараз не магу пачаць агучваць, бо я раблю беларусізат кразер-майстер. Добра, добра, добра. Гэта ўжо як-небудзь. Так, добра, мы тут зрабілі, што хацелі па сутнасці. Дарэчы, 9293 гэта занадта шмат. Я вось ведаеце, што сабе ў галаве надумаў. У нас жа ж там мядзведзя трэба знайсці, якога мы забілі. Вось. А сюды мы будзем вяртацца, калі залутаем увесь чорны камень. Адпаведна. Так, які вецер, на кой ты халера тут? Гэтыя лятуць на змену. Так, о, бачыце, там кромка лётаюць. Я ж казаў, што мы яго знойдзем. Халера. А ён тут акурат такі пад бокам. А я недалёка адбег. Мы яго монстралу ўсадзілі вось там, каля гэтых дрэваў. Вось ён толькі тут сюды дабег, і ўсё, і ўсраўся. Гэта значна менш часу мы вытрацім, вядома. Так, там ваўчына сядзець, адзін другі. Так, ну што ж, паскуда тлустая, дабег да ваўкоў, прыйдзецца страляць. Вось будзе праблема, слухайце, мы зараз дойдзем да чорнага каменю, а ў нас там, вядома, варштат маецца. Гэта не пытанне нават. Што там ёсць варштат, няма варштату, варштат ёсць. А вось толькі праблема будзе у тым. Ты чуеш мяне ці не чуеш, халера? Занадта блізка, прыйдзецца забіць. Я б хацеў проста скуру з яго сняць. Скуру зняць, ды пакласці, хай насохне, ўсё ж такі лішняе не будзе, а нам футра гэта рамантаваць, да гэтак далей усё патрэбнае. Так, ці заўважу, што я змяніў колер свайго ніка? Не, у мяне ён чырвоны. А ён жа ж чакае, Альсевіч, тут жа ж аўтаматычна ўсё гэта працуе. Разумееш, што бок, калі ты ў кожны чацік заходзіш, цябе колер змяняецца. Вось гэта так мусіць працаваць. Так, з ваўкоў мне нічога не трэба, там у нас нейкая колькасць мяса маецца. Халера, зараз падмерзнем. Давай скуру здымай. Я вось толькі не памятаю наконт вантроп. Вось гэтыя кішкі, якія нам патрэбны ў любым выпадку. Да чакай ты, божа, трапіць не магу. Ці ў нас там што ёсць? Вось маецца на ўвазе ў свірне. Я не памятаю, каб штосьці было. Трэба пашукаць зараз па шуфлятках усялякіх. І скрыньках, і, можа, шафа нейкая. Вось, ну, адпаведна, калі мы ўжо зрабілі тое, што планавалі, то пойдзем зараз на чорны камень. Я думаў, шчыра кажучы, што гэта возьме часу. Па факце ж, бачыце, ўсё хутенька адбылося. Нічога, значыцца, больш паспеем зрабіць на гэтым, на чорным камні.
Что у нас тут? Ну, крыху мяса ёсць, і сырое ёсць, крацей. З мясом дакладна нам нічога не трэба рабіць. А вось са скурай. Медвежья скура. Вось так. Вантробы. А, слухайте, і вантроб у нас випає, так? Што тычыцца вось гэтых вугельчыкаў. Бо вугельчыкі мне патрэбныя, мы ж ідзем маляваць мапу. Забіраем усё. Не забыцца толькі сюды павярнуцца, каб інструменты гэтыя забраць, бо яны тут не патрэбныя. Што яны тут робяць, не разумею. Не памятаю, ці маюцца ў мяне інструменты будь-якія на чорным камені, ці варта мне іх цягнуць туды. Гэта для вырабу стрэл. Давайте, ось молот так само было б няблага пакласці сюды. Бо тут жа ж агулам на гэтай лакацыі няма ніякага месца, дзе б можна было ім карыстацца. Карацей, о, ВРВ, вітанашкі, пататыч, вітанашкі. Я чытаў навіну, што 27 выйдзе рэмейк першай частцы Assassin's Creed. Шчыра кажучы, мне падаецца, гэта не такая ўжо і навіна, таму што... Толькі вось так. Оп. Адзем. Таму што першую частку я агулам не памятаю. Ведаеце, я вось колькі гуляў у Assassin's Creed, падаецца 3 часткі. Вось, і я не гуляў Адысею. Можна, дарэчы, неяк будзе запусціць. Так, гатаваны, але гэта малы кавалачак. Давай даб'ем. Вось, і пойдзем. З усіх гэтых гульняў мне спадабалася, шчыра кажучы, толькі самая першая, якую я гуляў. Гэта было нешта пра Італію, з Да Вінчы там было. Карацей, было прышпільна. Усе іншыя, ну, Вальгалу я агулам не скончыў. Кажуць, што і Вальгала таксама вельмі добрая частка. Але яна мне не зайшла настолькі, каб было, ведаеце, гэтае жаданне скончыць гульню. Ось, у параўнанні з, напрыклад, той італьянскай. Італьянскую скончыў з вялікім захапленнем. А, яшчэ памятаю французскую рэвалюцыю нейкую там. Таксама была частка. Таксама гуляўся ў яе, але, падаецца, таксама не скончыў. Не бачу перакладаць арыгінал першай частцы сэнс, а вось другую частку ёсць сэнс. Ну так, я згодны з табою. Гэтыя рэмейкі, гэтак далей, яно ведаеш для рэтрафілаў, якія любяць гуляць у старыя гульні. Так, няблага, слухайце, у нас яшчэ тэмпература нейкая маецца, то раптам, што мы раскладзем вогнішча. Слухайце, а думка-то неблагая была б взяць, назбіраць галінак, нарабіць сабе паходняў. Усё, што такі сонік свеціць нам. І запалку не трэба будзе выкарыстаць. А ну давай сюды. Нешта я не падумаў адразу пра гэта. Каб зэканоміць запалачку. Каштоўненькую нашу. Лепус! Ух ты, вітанкі! Вітанкі спадару Лепусе. Добрый дзень табе, добрай раніцы. Не, у цябе ўжо 11 дня, лічы. Як справы? Все ж задам пытаць, будзеш сёння ў Ready or Not. О, халера, вы там збіраецеся на Ready or Not? Гэта цікава. А на якую гадзіну, калі раптам не сакрэт? Бо я б з задавальненнем, шчыра кажучы, адзінае толькі, каб я паспеў. Так, там у нас, ой, не, змена надвор'я. Халера, тут заўсёды вось паабапал дарогі ніякіх галінак няма. Вечная праблема. Добра, хер па іх. Так. Чому я мертвы? Ды неяк пасіўна, ўсё, Лёха пісаў ж, можа. Лёша? Не пісаў. Дарэчы, трэба ўзяць рэйшу, а то у нас у кішэнях няма рэйшы зараз. Раптам што, дарэчы, у мяне зараз, паколькі спёка, адчынены балкон, то значна больш гукаў можа ляцець праз гэтае вакенца адчыненае.
Дон Давідон, вітанкі. 20 стрымоў, дзякуй велічэзны. Вось гэта прыемненька. Я нават не думаў, не разлічваў. А вы спадарства можаце, аказваецца. Трэба стрымаць на твічы часцей, каб на твічы бываць не госці. Так. Я ў дыскордзе тегаў табе, ды не дачакаў. Тегаў? Ох, халера, выбачаюся. У нас уже 31 паехаў у крамар, не выйшаў з Лідулі Кубаню. Так, у мяне тое самае, абсалютна, толькі не 31 пакуль што, штось там малявала каля 27, але ўсё роўна спякотна. Ну, не тое, каб сонца нешта там пякло, а ў сэнсе таго, што душна, бляха, натуральна, як у лазні нейкай. Мы тут нічога не глядзелі? А ночы не. А то раптам нейкія, бляха, там гармата аўтаматычная з 1000 набояў. Ну, бля, вось гэты вецер, вядома, паскудзіць, шчыра кажучы, бо ён зараз і не дазволіць мне распаліць вогнішча, бачыце. І тэмпература пайшла ўніз адразу. Курвіска. Все ж добра было. Паветра вільготна гарачае. Так, менавіта так. Я згодны. Хутка навальніца будзе лягчэй. Слухай, у нас тут каля Беластоку нешта грымнула і паляцела кудысьці па сваіх справах. А нічога, ніводнай кропелькі не ўпала. Карацей, ведаеце гэтую гісторыю, нібы бацька праходзіць паўз малых, пераданее пойдзе далей. Вось штосьці падобнае адбылося на небе сёння. Так, заўтра жа будзе халадней. Вельмі хочацца, каб было халадней. Мне каб было 25, было б увогуле просто самае-самае найлепшае, што можа быць. Адзінае, што я са спякоты гэта як Беля зусім гаўняна цямлю. Так, ну вось і ўсё, бляха, мы пачынаем замярзаць. Давай, дзяўчына, слухай, гэта... Мы зусім мала сабралі галінак, але ж давай ўсё ж такі паспрабуем зараз вось пад гэтую скалу. Яна добра навісае, мусіць дапамагчы нам распаліць вогнішча. А мы хаця б саграемся сабе. Можа тут дазволіш? Не дазваляю. Давай, малеча. Закінем зараз у ельчыку. Каб было цёпленька. Адзін вугаль. Я дурань, я не паглядзеў, што ў мяне вугалю з сабой няма. Гатаваць. Оп. Рабаткі. Сюды. Так, давай яшчэ паўлітракі. Оп. О, выдатна. Як тут вецер у нас? Не лютуе? Гэта гаўно. І гэтае гаўно. Не, слухайце. Паходні з гэтым, з выкарыстаннем вугалю яно проста. Так, каб цябе ліха, дзяўчына. Псуецца на дворе. Трэба хутчэй бегчы. Бачце. Бярозы. Ось нам туды карацей. Там яшчэ пераходная лакацыя, праз пячаркі, ўсё гэта. Так што ўсё будзе.
О, вожачак, вітанкі. Грымнула і паляцела. Успрымаецца ўжо інакш. А ну-ка, патлумач. Потому што я не зусім зразумеў, пра што ты, да чаго гэта ў цябе, што за ўспрыманне інакшае. Гаспадарства, калі вы раптам яшчэ не бачылі, я зараз звяртаюся да твічоўскіх, як заўсёды. Не бачылі кароткаметражку, якую пераклаў вожак, я вам настойліва раю перайсці на яго на YouTube, паглядзець. А калі вы не паглядзелі, гэта што азначае, што вы не падпісаныя? Я вам, курва, зараз сраку надзяру. Ну, хутка падпісаліся. Кароткаметражка завецца No Rooms. Вельмі добрая. Так, я б хацеў... О, 14, трэба карыстацца, карацей. Тут, ведаеце, у нас на шляху будзе там... Памятаю, што ваўкоў да халеры. Вось, але... Галоўнае нам дайсці будзе да вагончыку будаўнічых. Я глядзеў у Рэйвена, Рэйвен, карацей, устрыміў. Гэта добра. І як табе, дарэчы, пататыч? І прыабняць белую бярозку. Ну, гэта не прыабняць было. Але яны мне патрэбныя. Мы зараз гэта зацягнем на чорны камень, пакуль яны падсохнуць, мы скарыстаем свае стрэлы. Нам яшчэ трэба будзе знайсці і клёну, каб там таксама яно падсохла. Каб можна было сабе зрабіць раптам, што новы лук. Карацей, спраў на чорным камені у нас вельмі шмат. Там лакацыя складаная, мы там захраснем на пару стрымоў. Вось, простое, што лакацыя складаная, і нам трэба будзе замаляваць яе ўсю, каб зачыніць. Плюс яшчэ зайсці ў шахту, мне падаецца, мы там не луталі шахту. Вось, магу памыляцца, вядома, бо, падаецца, мы заходзілі толькі ў бункер. Ну, туды далёка, вось, дзе шахта. Там супраць пумы ваявалі, мядзведзі, не памятаю. Проста абышлі, падаецца. А, всё, пустое. Халера, бляха, надвор'е. Магло б ужо падгуляць крыху, ну, не перашкаджаць. Там толькі бракавала нешта кшталту SCP-666 Potato. Ой, это что такое? О, добра, ветру няма, усё, можна ісці спакойна. Можна ісці спакойна, я бачу, нават можна ісці адразу ў пячору. Няма чаго сядзець. Я дакладна дарогу не чысціў. Так, а хто тут дарогу чысціў, пытанне, каб легкавік праехаў? А яно ж застыла проста ў гэтым стане. Тут ніхто не чысціць. Тут людзей жа ж няма, толькі мы. Толькі мы засталіся жывыя. Бадзяемся, выжываемся. Дарэчы, я ўжо колькі вось тут жыву, але не разумею. У мяне дасягненне адное там маецца, якое завецца, не памятаю як, але яно пра тое, каб карыстацца толькі здабытай ежай. Тыпу раслінамі, тыпу мясам і гэтак далей. Тыпу ўсяго 25 дзён. Мы ўжо пражылі тут 355, падаецца, гэта будзе. Каму яно трэба, вожак кажа. Вожак, ты зноўку заенчыў ты. Гэта што за стаўленне да сваёй працы? Як бы лупцану цябе пасрацца за гэткія словы? Як так можна? Зараз кажа, а ну давай, лупцані. Хочеш мяне шлёпаць? Вось я пра гэта. А колькі тут канцовак? Альсевіч, тут няма канцовак. Ну, тут бясконцасць, таму што ты выжываеш.
А гульня табе супрацьстаўляе толькі ўмовы выжывання. Вось, разумееш? Тут адная канцоўка па сутнасці, ты памрэш у любым выпадку, рана ці позна, залежыць ад тваіх навышак, як ты з гэтай гульнёй спраўляешся. Вось. Мы ж зараз раптам, што мы ўсе гэтыя сюжэтныя блокі, якія былі ў выжыванні, мы ўжо прайшлі, дарэчы, вось там яшчэ адная машына. Стой. Поскакала дзяўчына. Вось. І сюжэт ўжо скончыўся. Мы, па сутнасці, развіваем сёння толькі стасункі з гандляром, бо яны нам патрэбныя да максімальнага ўзроўню. Вось гэта прышпільна. Трэба хапаць лук, слухайце, і трэба шукаць уваход у пячору. Як яно хуценька. Ой, каб не заблукаць толькі... Падаецца, вось сюды трэба лезці. Так. Ну, я спадзяюся, што мы не заблукаем. Слухайце, што я правільна абраў шлях. Так, ёп твою налево, маць. Вось гэтага я не помню ўжо. Я думаю, зрабіць да 12 зврочных трэдаў. Добра. Чаму менавіта 12, а не больш? Ага. Хавайся. Усё. Так. Не памятаю толькі, ці ёсць у нас тут нейкая ваўчына, ці што? Бачыце, ляжыць раздраны, то бок тут ёсць воўк недзе. Как цябе ліха. Можаш раскласці вогнішча ў пячоры? Ну не, вядома, што не. Ну гэта я так запытаўся, ведаеш. Ай-ей, ні халеры не бачна. І варта выкарыстаць факел, але запалку не хочацца вытрачаць. Але запалачку не хочацца вытрачаць. Можаш пачакаць, пакуль у нас з іншага боку. Пакуль што. Пакуль мы тут состарымся, ці завіруха гэта ж не скончыцца, а калі раптам скончыцца, хто абяцаў, што будзе сонейка, каб не выкарыстоўваць запалку. Так, не, галінкі я з сабой панесу, мяса я з сабой не панесу. Бо інакш на мяне кінецца ваўчына. Па сутнасці трэба ісці. Сутнасці трэба ісці. Ну і спадзявацца на тое, што мы не спаткаем яго.
так, гэта ж у нас камень, так? Пячора ледяная. Мы тут пройдем. Знову. Ой, будем блукать. Холера вас бери. Треба ж хоча б нейкі адзнакі тут пакідаць, слухайце. Трэба неяк шлях тут адзначыць, па якім хадзіць. Так, куды мы выйшлі? Куды мы выйшлі, пакажы кагульня. Кіперспас Норth. Ось сюды нам і трэба. Так, адзінае што? Адзінае што? Тут ніякага разгалінавання няма. Тут просто так гэтыя палічкі зробленыя. Так, ось сюды. Ой, дзе дровы. Так. Пакуль завірухаў ўсё роўна, нам трэба нешта есці. Вось там паўкіля мяса хаця б ёсць. Зараз спрабую перанесці яго. Так, ось сюди налево. Я пайшоў. Так, бачно. I'm not sure I can carry much more. Так, може варто все ж таки покласти галинку. Потому что там что у нас? Вот, так само коридоры. Так, сюды. По сутности мы пришли до того места, где покинули оленем. Так, добре. Хай гэта ўсё ляжыць. Мне патрэбна толькі кавалак мяса. Зараз мы там на месцы, па сутнасці, зробім сабе вогнішча. Пакуль у нас завіруху, мы хаця б вады тут напарым. Ежы, на жаль, тут не будзе. Так, там до ваўкоў яшчэ далёка ісці, таму, каб здесь зрабіць нейкія прыпасы, таксама не мае ніякага сэнсу, ну але прынамсі вада будзе. Машнінскі, вітанушкі. Вітанушкі, шановны. Што цікавага у цябе адбываецца апроч спякотнага надвор'я?
Тут у нас у чаціку, бачиш, люди чекають дожджу. Але мені падаецца, яны не ў таго просяць гэты дождж. Кандыцыянеры, праца, база. Ты адзін з гэтых шчасліўчыкаў, якія карыстаюцца кандзеем? Ухвальна. Так, па сутнасці ўсё. Дзе б нам тут размясціцца? Так бы мовіць, косткі свае кінуць. Потому што па сутнасці... О, было нешта. Так, ось тут. Тут можна. Так, добра. Всё, кавалачак мяса. Конец дня, до рэчы. Лера, прыйдзецца спаць, тут і я згублю ўсе калорыі. Такія сабе перспектывы, шчыра кажучы. Добра. Скарыстаем запалачку. Учора быў на вялікай камедыі Крыстафера Нолана. О, ну-ка, ну-ка, ты сапраўды, ж ты ж хадзіў на Адысею, не сам, а з дзяўчынай казаў. Ты кажаш, што рагаталі? Давайте вось так зробім. Оп. Оп. 3 гадзіны. Кілаграм мяса гэта не надта шмат, но але больш за нічога. Man, this Ой. pack's getting kind of heavy. Так, 2 гадзіны. Ой, 2 літрики. Так, а што у нас па гарбатах, падарэчы? 4 кубкі. Не, ну гэтага дастаткова. Так, можна толькі вось гэтак зрабіць. То я ўжо згубіў некаторы час, яны хаця б прасохлі. Так. Што там за ігноры пачаліся? Спакойна. 10-й год вайны, ніхто не можа заходзіць у будынкі. А, гэта ж Галівуд. Там умоўна. Умоўны будынак, умоўны ўваход. Усё умоўна. — 17 хвілінак. Па сутнасці ўсё. Так, давай. Вось пакуль што так. Усё. Кладземся спаць. Трэба эканоміць энергію. Каб ісці далей. Так можна пра любую стужку напісаць, не бачу нічога смешнага. Тыпу грабазу старажытнага Рыму у гладыятары. Правда і так. Пахаваць грэцкіх паганцаў на хрысціянскім рэц змешана могілка. Бля, бачыце, у нас калорый не хапае зусім. Нават калі дзяўчына спіць, яна калорый карыстае. Вельмі шмат, дарэчы. Я б сказаў, зашмат. Давай, чакаем ранку. Рагоз прыйдзецца жерці. Я не хацеў бы. Давайте вось так, яшчэ гадзінку і паспім 2 гадзінкі. Man, I could eat anything. Так, нам прыйдзецца рагоз жерці. Няблага было б, дарэчы, упаляваць хоць якую дзічыну. Падняць, так.
Ці то труса, ці то што. Wonder if I can drop any of this gear. Трусы тут маецца, але ж не шмат, наколькі я памятаю. Ой, калі мы зараз патрапім да ваўкоў, будзе нам шчасце. Чакай, дарэчы, варвай, а вось ты пра гэта ўсё кажаш, і я так сабе думаю, а па сутнасці, гэта ж не гістарычнае відэа. Вось калі мы кажам пра гэтага бляха Максімуса, гладыятара, і там гэта было гістарычны тыпу ухіл. Вось як гэта было, як гэта выглядала, паглядзіце, як ачмурэнна. А Адысея гэта ж эпас. Гэта не пра гэта. Гэта тое самае, ведаш, я памятаю, калісьці быў вельмі здзіўлены на тое, што ў Гэтсбі, падаецца, там на вечарыне нейкая была сучасная мелодія. Not sure I can carry much. Пад такі добры біт яны там танчылі ўсе. Памятаеце такое, не? Гэта не ў сэнсе памылка рэжысёра, гэта хутчэй проста такая задума. Наўмысна зроблена. Ты з гэтай пазіцыі не думаў? Блядь, все ўжо чырвонае. У сэнсе чырвоная калорыя. Трэба сачыць за гэтай скалею, каб не згаладнець. Так, мне тут падавалася, што бегаў адзін трус нейкі. Што халадно нават. Я не хачу вытрачаць другую запалку, ну проста гамон. Пераход проста ў лакацыю, і мы страцім 2 запалкі, ну як так? Прумк. Во. Ew. Так, где там твой сябра? Занадто близко был. А ну вертайся. Мне мясо потребное. Так, все, там павінна быць хаціна. Павінная быць хаціна. І калі яе, магчыма, будуць ваўкі, але паглядзім. Калі будуць ваўкі, гэта нават лепш. Мы сабе зробім добрыя прыпасы ежы, я нават не пашкадую запалку заради гэтага. А ў хаціне проста ёсць печка. Печка на 2 камфоркі. Так. Ох, пачалі там, бляха, пісаніны ўжо шалець, я не паспяваю нават. Опенгеймер раз'ёб. Ну так. Ну гэта, наконт Опенгеймеру, гэта проста заходні ўплыў, заходняя цывілізацыя, калі так можна казаць, праз тое, што мы робім сабе герояў. Вось, вядома, героі не супраць. Што звычайныя людзі становяцца раптам нейкімі героямі.
А по факце все забываюць унёсак людзей, здабытыя сведкі і даследаванні з гэтага, з Нямецчыны і ўсё астатняе. Так, не падабаецца мне тое, што я пачуў. It's so cold. Is this Дзеўчына, зяпу забі. Ідзі спакойна, вось хата стаіць, вось туды ідзі. Яшчэ дзве бярозкі. Так, чакай. Трэба паесці краху. Так, о, выдатна. Выдатна, давай. Зараз я чую, там кругачы лётаюць, азначае гэтае, што там нейкі ёсць... ёсць алень. Ляжыць, хутчэй за ўсё. Давайте мы яго таксама залутаем. Зараз паставім ваду one little fire? і засмажым сабе. Так, давай вось так. Спачатку трусаў. Не-не-не, воду. Сюды, так. А чаму ты не грэешся? Во, пачала грэцца, добра. Трусы дзе мае? Вось сюды збіраем. Які малы. I need to find food. Вось гэта добра. Чорная Гелена была нарм. Нават гуляла добра, грала. Так, што мы тут маем да расплаўлення? 13 хвілін. Разместить. Где наш кавалок мяса? Это 0,15, а это 1. Давай возьмем сюда. Так, что у нас по часе? 22 хвилины. Где я на работе? Так, мы тут шапшину не лупили, абсолютно. Ну, шчыра кажучы, пакуль не трэба. Я лічу, што ў нас там таксама на чорным камені нічога не залутана з ягад. Ну, ўсё будзе добра. Вось олень. Ой, мне здаецца, мы яго луталі. Не. 5 хвилин, добре. Так, ці ми просто спуститься зможем? Так, зможем. А то губляем час, покуль паузем. Не, тут придется уже паузти. Ось рогоз дрожжи позбираем и ягоды. Мерзнешь, дзяўчына. Какая же у тебя праца? Оп, першы пайшоў. Другі пайшоў.
апошні кавалачак трусінага мяса сюды давай. Дзе паклаў, а во. Под ногами ж валяецца. Так, зараз будзе дзень. Гэта добра. Будзе цёпла адносна. Давай-ка мы яшчэ паставім ваду. Трусіная 85, а гэтая 1000. Я вы што думаеце, мне гэтую 1000 варта тут пакідаць? Магчыма, слухайце так. Вось гэты плошч. Скінем, а гэта вось хай ляжыць. Курва, ветер. Не хочу. Давай мы тебе пакуль залутаем 28. Я не упомню, что в этой хаце яны сохнуць, але... Там по часе. Все добре. О, середина дня у нас мусить бути теплее. Єдине, що зараз ветер перешкоджає. «17 хвилин, давай, опошний раз. Ось тут ми покинем гэтые скуры, вантробы. Так, і ведаеце, мы приготуем гарбатку собі. Как пайсці. Как быць цеплей. Раз, два і 3. Крыху мяса ёсць, крыху вады ёсць, усё. Ноч нейкую пратрымацца здолеем. О, зашибись. Які, бляха, цудоўны быў охотник. Так. Сюды. Всё, поскакали. Так, чакайце, дзед Максим, хто перакладаў, я ось прычапляюся, чаму тут нейкія трусы, а не зайцы. А як яшчэ трусы, по-твоему, называюцца? У нас на Вастаўшчыне называлі трусамі. А з іншага боку і зайцы былі, дарэчы. Людзей былі, якія і ты іх зайцамі называлі. Ну вось прачытаў, трусы не жывуць у арктычным клімаце. Гэта факт. Ну вось ты даў, трус гэта кролік, заяц гэта заяц. Не ведаю, у нас лясных звалі і зайцамі, і трусамі. Што так, што гэтак.
Ну, таму, можа, гэта такая памылка нейкая не акадэмічная, але як ёсць. Это памылковы дыялект? Ну, хаве, можа быць. Але бачыш, перакладчык, там, дарэчы, была дзяўчына, перакладчыца. Дык і у яе тое самае атрымліваецца было. Таму што я б, напрыклад, таксама пераклаў трусам. Так, а колькі ў нас? О, 40, я нават больш не буду гэтае збіраць. Хай яно тут стаіць. Ну, нармалёвая рагоза у нас тут яшчэ. Вітанкі, Лёха, вітаначкі. Расейцы калабка глядзяць. Рэбіт, чакай, лепус. Я паўсюль толькі рэбіта бачу. А хэйр не чуў нават. Але ж ведаеш, у мяне пытацца як па-ангельску. Мне падаецца, гэта не зусім правільна, зноўку ж гэта ж далёка ад маёй роднай мовы. Бедны расеец. Я паглядзеў добрую камедыю, проста гаўна ў вочы наляпілі. Ох і задзьмувае, ох і задзьмувае. Ну вось табе на. Гаўняшка. Нам на мост. Я да арыгіналу гульні гэтай рэбіт тут ці хэй рэбіт трус ярзад. О, ты божухна. Давай на лада перавойдзем і зробім ангельскую. Можна так зрабіць? Кран. English. Пацвярджаем. Зараз пагуляем пакуль так, пакуль знойдзем чарговага труса сабе. Warming up. Expired. Пять, блять, улево. Вправо. The Builder's Bridge. Будаўнікоў мост. Отрабливается. Так, ну что вы там, трусы, зайцы, кто вы? А ну покажися. Who framed Roger Rabbit? Ну так, то бок, там было такое. Але ж там сапраўды выкарыстоўваюць. Ну, дарэчы, у ангельскай это выкарыстоўваюць у сэнсе трус, бо ён дзікі. Пам-парам-пам-парам-пам. Так, ну направо нам не варта ісці, нам трэба налево. Шкада, што вецер такі моцны. Шчыра кажучы, распаліўся. Пайшоў бы спаходню, бо у нас там зараз пачнецца. Мы адразу адсюль выходзім да шэрых ваўкоў. О, бачыце, ляжыць, адпачывае.
Так, туннель. Просто ж трэба літарную кнопку пры перакладзе прытрымлівацца. Гэта як спрачаліся, што смоўж хоць слімак з хаткай, а смоўжык без. І нават калі я ткнуў у беларускі біялагічны слоўнік, все адно не пагадзіліся, хоць сы ім у вочы. О, дарэчы. А тут ветру няма. А ну давай сюды. А як у халер ты не... А, мабыць, туман нейкі. Аблокамі зацягнула. Таму не дае магчымасці распаліцца. Ну так, бачыце, вось смуга ўжо зацягвае. Так, зараз галоўная мэта наша дайсці да базы. Дайсці да базы, не патрапіўшы ў пашчу шэрых ваўкоў. Незнарок, вітанкі, о, даўно не бачу цябе. Як твае справы? Што цікавага адбываецца? Няўжо цябе так праца заглынула? Хто тут у нас? Тут ляжыць алень. Так, вышэй, дзяўчына, вышэй давай глядзець наўкола. Звычайна яны там лявейшыя базуюцца, гэтыя шэрыя паскуды, але часам і сюды даходзяць. Крацей, вось у чым праблема? У нас тут прыблізна 6 зграй, якія трэба будзе ачысціць. Так, таму што яны ўсе ахоўваюць даволі цікавае месца для луту. Гэта ўсё нам будзе залутаць. Гэта першае. Па-другое, шмат што замалёўваць. Гэта даволі вялікая мапа. Так, там нешта чорнае ляжыць на снезе, добра, не рухаецца. То бок больш-менш спакойна пражывем. Тут у нас пячора, блядь, вось глядзіце, вось яны. Блять. Я ж не магу, пакуль іду, тут з імі ваюю. Я ж не магу ўзяць сабе павязку накласці нават. Чатыры. Ай, сука. Блять, яшчэ ў мяне адчуванне такое, нібы комп добра так хамуе. Калі яны набліжаюцца. Вось зараз было такое. Сука. Яна мяне проста зараз заб'юць. Яны мяне проста зараз заб'юць, курва. Stop the bleeding before it gets worse. І вось уяўляецца 6 такіх зграй. Тут на гэтай лакацыі.
что, отчапіліся? Так, збеглі. Так, я подобрал ту стрелу? Не подобрал. Ем гарбату, каб крыху здароўя аднавілася. Карацей, вось такі геймплей нас чакае на гэтай лакацыі. Так, Максим, вертай беларускаму калі ласка ў гульні рэбіт і срач у рэдзіце. Я все зразумеў. Ох, дзякую за магнатарыю. А як заўжды, лепей, чым у тых, у каго горш на вуліцы 40, то ўсі ў зіму гуляешся. Так, мы такія, мы умеем. Так, тут таксама можа быць шэрая скрая, але трэба адразу глядзець, якую прыступку, каб на яе залезці. Карацей, вось, у чым раптам хто не разумее? Вось гэтае складанне з шэрымі ваўкамі, яны аднаўляюцца кожныя 5 гульнявых дзён. То бок, ты ідзеш проста праз граю, забіваеш куды табе трэба, звычайна ў адным накірунку, тут на гэтай лакацыі ты ідзеш. Ну, давайте так шчыра, дні 3. То бок, прайсці з базы да адзін канец мапы. То бок, ты вяртаешся, ідзеш у канец, лутаеш яе, вяртаешся на базу, ўсё выкладаеш, ідзеш у наступны, там лутаеш, і ўвесь час ты сустракаеш гэтых ваўкоў. Колькі разоў ты не павяртаўся ў гэтую лакацыю, калі раптам штосьці там не далутаў, як будзе у капальні, ў шахце, ты будзеш вяртацца і будуць цябе сустракаць кожнага разу гэтыя ваўкі. Вось такая срака з імі. Так, кія ж, як я, даколупаліся да рэбітаў у палярных шаротах. Я зразумеў. Дык чакай, я штосьці не разумею наконт палярных шырот. Ну там жа ж трусы... А, ну ты ж казал, трус гэта кролік. Але ж кролік гэта гадаванец, правда ж? Гэта свойская жывёла. Я заўсёды лічыў, што менавіта ў гэтым адрозненне ад труса. Ой, ад зайца, калі так уже казаць. Тыпу, па тваёй тэрміналогіі. Так? Калі заяц гэта дзікі, трус гэта свойскі. Так, пакуль што не бачу гэтых ваўкоў. Тут мусіць быць 2 чорных ваўка. Там аленя бачу. Алень жа ж, правда, была галава. Калі алень, то добра. Я б сказаў, нават выдатна. Ой, так, трэба яшчэ адрамантаваць вопратку, або пагрызлі мяне вельмі моцна гэтыя ваўкі. Даеш, дзяўчат. Чакайце, што там такое? ВРВ давно не было. Сапраўды давно не было, ніхто не клікаў. О, ідэя пусціць па стрымы дзяўчат з відэа Miami Fashion Week у бікіні. А што вы так, гэта дзяўчат? Нас жа ж глядзяць таксама рыганка, яшчэ заходзіць. Можа, ім гэта не падабаецца. Вашых сексуалізаваныя думкі. Таму трэба, каб хлопчыкі былі. Ну што, лося няма? Часам лось з'яўляецца на возеры вось тут. Так, добра, адна сутычка. Гэта, я б сказаў, нават не то, што добра, а плюс-мінус выдатна. Дзе?
Нам трэба будзе скласці спіс таго, што нам трэба замаляваць, і, адпаведна, ў маёй галаве ёсць тое, што нам трэба залутаць. Так, тут даволі цёплая, бачу, слухайце, нягледзячы на тое, што нас пагрызлі, увечары, бліжэй да вечара, нават плюс па тэмпературы нейкі маецца. 0, дакладна казаць. То бок, калі будзе ўжо вопратка адрамантаваная, будзе плюс. Добра. Паходню не аднавіць. Будзем змагацца як ёсць. Трэба паглядзець праз гэтыя краты, ці ёсць нейкі лось, каб раптам не трапіць пад ягоныя капыты. І часопіс Playgirls. Wonder if I can pick up any of this gear. Так, тут гэта ёсць. Выбачаюся, зараз одну хвіліначку. Пагляджу, што там мне даслалі. Так, што мы тут маем? Мы тут маем крыху вугалю, мы тут маем зусім няшмат вады. У нас нават банка ежы ёсць знішчаная. Так, давайте скоры гэтыя мы пакладзем. У нас жа ж нічога няма, яно там сохне. Сюды. Давай гэта смецце скінем. Нам трэба зараз яшчэ і запалкі. Ой, галера, да што ж з галавою такое сёння? Вось гэта высохлі каба. Тут мы гэта скідаем. Всё, нам трэба аднавіць павязкі. О, чуеце? Чуеце? Чакае ўжо на мяне. Бадзяга гэтая. Прыгатавана. Ну, тут іншай ежы зараз не будзе. Мы упалюем 3 ваўкоў. Адзін з іх вось тут бадзяецца, бачыце. І мы іх будзем сябе смажыць. Вось толькі каб сонейка наша не знікла, каб у нас... Так, што там гэркае? Мусіць гэркаць далёка. Чамусьці я чуў. Так, першы ёсць. П'ять і 8 кіляў. Гэта вам не абы што. Так, слухайце, а паколькі ў нас сонца гарыць, мы будзем доўга, слухайце, калі разым, давайце. Мы будзем доўга проста зараз паляваць на ваўкоў, прыблізна гадзіну гульнявую, можа 2, то за гэты час шмат дроў спаліцца, не хачу так рабіць. Во, чуеце? 1, там яшчэ 2 мусіць быць. Толькі дзе ён? Ён хіба што за гэтым морам. Бо трусы звычайна там унізе бадзяюцца, а ён яго упаляваў і зараз згрыз. Так, ось там яшчэ адзін бадзяецца. Так, не падабаецца, як я яго чую. Вось, бачыце? Халера.
Вось вам і добрыя навушнікі. І куды ж ён пайшоў? Я ж чуў, як ён налево ішоў. О, бачыце, вось ён. Так, чакайце, дзе ж ён падзеўся? Вось ён тут недзе. Давай униз спусцімся, бо ўнізе мусяць быць два. Звычайна шэрых тут няма. Не памятаю, каб хоць раз былі. Але трэба быць вельмі важлівымі. Што Гітлерас не паседалі надалі на змадыры, вось прэзідэнт КПСС адчуваецца. Так, гэта не пра тое. Ось тут недзе за каменчыкам яны былі. Як можа з вас двоіх хто сюды падыдзе? Сам-насам паразмаўляць. А то я на кукішках усю лакацыю ўжо аблазіў. Давайте, хлопцы, па аднаму. Во. Гэта ўжо другая зломаная страла у нас. Такое сабе. Нам уже трэба аднаўляць шмат стрэл. Пакуль мы толькі дайшлі да базы, паглядзіце. Куды ты паплёўся, алкаш ты? I'm not sure I can carry much more. Ты ж ты ёсць, паскуда. Бачыце гэта, ну. Так, па сутнасці ўсё. Калі я добра памятаю. Збіраем з усіх мяса. О, выдатна у нас канец дня. Мы зараз пойдзем адпачываць. Распальваць вогнішча, рыхтавацца да ночы, да наступнага дня. Прабяжымся па турме наступнай раніцы. Лепус з вэрвы пачалі нешта там абмяркоўваць. Не хапае жаночага гэтага гачыгазмы. Жаночай увагі. Так, а можна вось так зрабіць? I can barely walk. О, выдатна, мы яшчэ і зэканомім запалачку. Ох, цудоўна гэта будзе. Давай. Come on, little fire. Всё, пайшлі. Я сюды павярнуся яшчэ, каб здабыць вось гэтага труса. Пакуль яно там будзе ўсё смажыцца.
Там яшчэ у нас один воўк ёсць. Паглядзець трэба, колькі скур воўчыных. Мабыць, яшчэ адну-дзве, якую трэба сабраць. Чат разганяем. Так. І вось усе падзякі. Вырвае. Ні гэта, ні душні. Чацікі яны разганяюць. А дарэчы, хто ведае, можа яно неяк пазітыўна ўплывае на гэта, на распаўсюд. Мне падаецца, на Твічы гэта ніяк не працуе. І у цябе чат маўклівы ці не маўклівы. Вось на Ютубе я ведаю, што працуе. Вось на Ютубе, калі актыўнасць у чаце ёсць, ты пра прапанову ён больш робіць. Вось там варта гэтым займацца. А на Твічы я нешта не заўважаў, калі б нейкая колькасць была трохі большая ці меншая у адпаведнасці, у залежнасці ад таго, ці больш, ці менш. У нас гэтых каментароў у чацік сыпецца. Дарэчы, 14 гледачоў на Ютубе. Вітаю вас усіх, шаноўныя. Добрага вам чацвярга. Можа і спякотнага, галоўнае, каб шпільнага і вясёлага. Бляха, сонейка падымаецца. Курва, зараз пачнецца. Я зараз проста ў акно паглядзеў. Так. Давай сюды вогнішча. Боты не улічваюцца. А я ўпэўнены, што там не боты, бляха. Таму што хто гэтым займаецца, апроч Раліфа у нас? Ведаеце, што бачыце? Колькі у нас ще сырога мяса, я тут геноцид зладзіў. Вось гэта я, бляха. Да жыцця. Так. Па-першае, спаць мы будзем тут. Так, ведаеце, што мне не падабаецца? А, я тут не магу перамяшчаць усё. Я зразумеў. Мне ж трэба ўсё ж такі хадзіць, там збіраць дровы і гэтак далей, таму... Ось так робім. Спадзяюся, ўсё спрацуе як належыць. Так, хадзем. Пазбіраем дроў. Чаму, дарэчы, у нас яшчэ на 2Г? Што я там у кішэнях нашу? І зменіцца надвор'е зараз. Ай-яй-яй-яй-яй. Зноўку ўсё не дзякуй Богу. Вось так. Ліхтар. Давай гэты інструменты. Дарэчы, 37 засталося, бачыце? Хуценько у нас неяк вытрачаецца. Во, папёрлові. 27 гледачоў. Та ну, дзе? Мне пішаць 14, я не бачу 27. Ты прывёў мне 20 гледачоў на YouTube. Зара, якім чынам? Лепас, а ну, здраць таямніцу, якім чынам гэта робіш? Накидываю. 32. Не, мне настойліва піша, што 14. Я потым яшчэ і статыстыку пагляджу, мабыць, нейкую хвіліну трэба пасядзець будзе. Так, трусаў узялі. Дровы паднялі. Трэба будзе папытаць у дзеда, як рабіць на 2 платформы, зраблю на дзень народзіна дуал стрым. Ой, там няма чага рабіць, шчыра кажучы. Лепас, там вельмі ўсё проста. Там проста трэба, калі ты стрыміш праз ABS-ку, ставіць плагін. Ён там важыць 3 мегабайты. І ўсё. І проста у налады ўносіш свае крэды. Даеш дазвол, каб ён паўсюль стрыміў. А ён яшчэ такі добры плагін зрабіў. Гэта, дарэчы, японец рабіў. Адзін. Вось, бясплатны мод. Вось. І ён зрабіў яго такім чынам, каб ён не рабіў 2 відэапатокі у цябе на кампе і потым разгаліноўваў па адпаведных платформах. А ён зрабіў так, каб адзін паток
разгаліноўваўся на две крыніцы. Вось, то бок у цябе одна карцінка апрацоўваецца на кампе, цябе не трэба генераваць две карцінкі. Ну, краце прышпільна ўсё. Вожак, Леп, узвось і ўсе. Ну так, Лёха, так. Вожачак, вялікі яму дзякуй, ён заўсёды заходзіць павітацца, хаця вельмі прыемна. Не ўпэўнены, што Вожак глядзіць страмы па лонгдарку дакладна. Вось, але, так. Тут дрова пазбіралі, тут пазбіралі, давайте вяртацца. «34». Не, 14. У мяне свая статыстыка, бачыш. Мне настойліва YouTube кажа, 14 і нічога не клапоціць. Гэта ўсё набеглі, збеглыя, ці як там беглыя кажуць, набеглі. У цябе у ABS ці ў браузеры? У ABS. Я праз браузер не стрыблю. Браузер жарэ вельмі шмат ресурсаў. Я неяк... Я яшчэ не пачынаў, але разглядаў магчымасць, і ў мяне караціў браузеры, калі ўсё рабіць, ён і так паскуда жарэ ў мяне 1,5 гігабайты звычайна аператыўнай памяці. Вось, а тут, калі я яшчэ стрым нейкі там спрабаваў зладзіць, ён там ашалеўшы каля 3 было. Вось, ці 2,5, нешта такое. А зараз усё добра, у мяне ABS-ка там жарэ недзе 700 мегабайт. Вядома, браузеры зараз працуюць, потому што я чацікі гляжу менавіта праз браузеры, ну, карацей. Ось так, добра. Сюди, так, давай мы зробім. Зараз. Ось так, видатно, 20. Шикарно. Так, я не памятаю, там воды у нас яшчэ не было, правда ж? Може, до речі, узяць, оставить воды. Тры гэтыя бутэлькі, гэта не шмат, гэта нам на дзень па сутнасці. Нам бутэлек 40 поставить. Так, сюды. Чакай, Лепу, зараз пачытай, што там накідаў. Вода. Чакай, куды я скинул? Тут не ж скинул, правда? Ось так. Шикарно. Тут будем сошить за мяском пакуль што. Так, шановны Лепус. ОБС пиздит заўсёды. Я да яго, што ў бразеры правду піша, ОБС мне піша 0, а ў чаце можа быць 5 чалавек. А, ты маеш на увазе, калі праз плагіны глядзець. Так, я не гляжу праз плагіны ОБС. Я гляжу праз браузер. Калі ты пра колькасць гледачоў зараз кажаш і пра паведамленні, ўсё такое, толькі праз браузер. АБС, якія я плагіны б не выкарыстоўваў, усё роўна яны альбо з затрымкай вялікай часам прыходзяць, альбо ўвогуле некаторыя паведамленні не даходзяць. Ну, карацей, сумна ўсё гэта. Ну не, блядь, ну як так? Ну паглядзіце на гэта. Ты нават не даш мне пасмажыць мяса. Валера. Кута такога няма, слухайце, каб ён бараніў мяне тут. Ну ўсё, ён задзьмуе зараз мне. Зараз задзьмуем. Я ж кажу, задзьмуе.
Гаўна кавалак. Так, ну ўсё. Прыгатаваныя 3 кавалачкі. Так, да закіпання 41 хвіліна. Да халеры яшчэ чакаць. Шкада. I think I need to lay down. Так, ведаеце што, давайте пачытаем кніжку з вами пакуль што. У меня 35, все равно 14 показываем. Давай решим ее сидеть молчать. Меты и горе, так. Так. Может и такое быть. Не выключаем. Так, ну хотя бы воды напарим. Ой, я ж не закинул воду. Кніжэнцы выкарыстоўваем. Так, у нас сярэдзіна ночы, слухайце, трэба з гэтым нешта рабіць. 23, 21. Так, гэта будзе апошняе. Все ж таки позна, нам трэба яшчэ выспацца. Котелок. Бахнуть воды. Стоп, не воды. Где гарбата? Халера тебе бярэ. Ты чаму мне гарбату не прапануеш? Вось, і тут зараз мы пойдзем спаць. Потым нам трэба аббегчы. Вугаль, факел, не тое. О! Аббегчы ўсю гэтую прастору наконт тканіны усяго гэтага і яшчэ магчыма там будзе нейкі мох. Нам таксама трэба аднавіць свае прыпасы. Ну, у гэтай вось медыцынскай справы. Так. Што так. Шкада, што тут пліта толькі ёсць, то есть там у выглядзе бочкі. Гэта не круто, потому что там 2 комфортки, только тут одна. Галінкі я потым яшчэ пазбіраю, калі пацяплее. Нам зараз трэба загатаваць шмат тканіны, пазнаходзіць. Добра было б, калі б скора яшчэ была. Ну, не ў сэнсе ваўчына, а ў сэнсе скора для рамонту абутку. Так, я яшчэ памятаю, у нас жа ж нагавіцы і боты, яны з аленя зроблены, адпаведна мне трэба будзе тут упаляваць на наваколлі аленяў крыху. Перажыла яшчэ адну ноч. Ну, віншую, гэта ўжо якая? 355-й? Ці ўжо 6-й дзень, цікава. Дзе у нас тут лічыльнік дзён? 360-й. Оба. Ось так ось. Так, трэба прикрыць. Каб прагенераваўшыя ваўкі сюды не забеглі. А чаму гэта ты так скуголіш? Так. Я вось учора сціра здымак зрабіў, так. У сваім тэлеграме адразу мінус 10, але таварышы мае, мабыць, напружыліся. Мабыць, так, мне падаецца, я там быў. На другім паверсе.
Во, ля, дзе у нас вода? А чаму тут у нас вода? А што? А, вогнішча. Трэба гэта забіраць. I wonder if I can drop any of this gear. Трэба гэта забіраць. Вядома, мы тут усё залуталі, мне зараз толькі трэба тканіна. Тканіна, матрацы гэтыя не паскубаць. Гэта шкада. Паліва. Вось гэта, дарэчы, я чамусьці адразу не падумаў раней, што вось гэтыя рэчы нам трэба збіраць для таго, каб хлапушкі рабіць. Так. А, мы гэта не парылі ваду, мы тут прабеглі па унітазах. Пусто, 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 пусто. Усе шафки пустыя. Так, вочы не тыя ўжо дастаў, блядь, так што ў гоняному стралку зразумела, што перашкаджаем. Вядома, зброя кепская. Усе ж ведаюць, што калі і гэты цэлік не адладжаны, то ўсё, ніякай страляніны. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Ладно табе. Так, чаму нас, дарэчы, не пускаюць на другі паверх? Зачынены блок. Тут мы ўсё пралуталі. І тут пралуталі. Камеры недаступныя. Вось гэта трэба забраць. Слухайце, ну, вось першая праблема. Я б сказаў, нават агромністая праблема, праз тое, што ў нас няма тканіны. Трэба паглядзець зараз у шафу. Спачатку давайте сюды зазірнем. Так, па-першае, вось гэта трэба тут скідаць. Бо гэта нам спатрэбіцца, калі будзем рабіць порах. Дарэчы, пісталеты былі вельмі ў добрым стане, і пампавіка ось айрка падстомленая, глок 17. Так, ну гэта вам, мабыць, з вырвы. Так, стоп. Ага, фарба. Цікава, таму што я ў гэтым, блядь, як свіня ў апельсінах. Так, тут няма нічога. Давай туды глядзець. У Беластоку можна схадзіць у цір, пастраляць з баявой? Можна. Толькі ў Беластоку няма ціру, тут ёсць гарадок Ломжа. Там ёсць. Непадалёк. Трымаецца недзе там кіламетраў 60 праехаць. Так, што я тут цягну? Ваду я цягну. Давай. I'm not sure I can carry much more. Сюды. Так, што у нас тут маецца? А у нас тут ні халера не маецца. Ніякай тканіны табе, бачце. О, вось гэта мы проста, як кажуць, на роўным месцы ўсраліся. Вось табе і на. Тканіны няма.
Халера. І вопраткі няма ніякай. А як так? А, шалеть. Так. І гэта нам трэба сабраць. Гэта гално не трэба. 37, слухайте, ну гэта бяда. У нас па сутнасці, глядзіце, по планах, што ў нас маецца. У нас няма ні ні клёну сухога, ні бярозку. Вось бярозку мы толькі прыцягнулі. Яна сохне. То бок, яшчэ пер'е. Пер'е, я так мяркую, што таксама нам трэба будзе хадзіць збіраць, тут няма нідзе. Так, складаю. Кидай, так, давайте, я варштат проверял палічку у варштата. Я не памятаю. Я толькі зараз цяміў, што ў нас інструментаў тут няма ніякіх. Нам трэба лутаць гэтую локацыю. А мы не можам нават падрыхтаваць сабе павязкі. Уяўляеце, у чым праблема? У нас нават няма павязак, каб нарабіць, каб вось гэтыя атакі ваўчыныя стрымліваць. Інструментаў ніводнага. І тут пусто ўсё. Гаўно нашыя справы. 17 запалак. 17 запалак, гэта вам не 20. Так, чакай. Як мы агулам выглядаем? 70, 69, 83, 80 нават футра. Нам усё трэба рамдаваць. Нам трэба толькі на рамонт футра, усялякіх шапак і гэтак далей. Вялікая колькасць матэрыялу. Ух, попадос. А няўжо, калі мы тут бадзяліся? Мне здавалася, мы разы 2 заходзілі на лакацыю. Няўжо ніводнага разу мы не знайшлі тут вопраткі якой? Та ну. Так, давай возьмемся. Пойдем поспробуем хотя бы тут полутаться. Мне падаецца, мы тут не луталіся. Не, сюда мы доходили. Тут пустые, але они мусили быть пустые. В Беларуси туда только пистолет был замежно сертификованный Вальтер. Такі сабе. Ось бляга, хлопців розмови, які цікавості в житті. Тут нема, просто все, правда? А, тут мы, до речі, пілавали вже палічку гэту. Я бачу, металобрухт збирали. А на що ми його збирали тут, гэты металобрухт? Так, калі я зараз выйду з таго боку, што мяне там чакае? Драўніна, кніжкі. Там мяне чакае, дарэчы, таксама ваўкі, шкада. Але там ёсць адна мясціна, якая яе варта будзе залутаць. Алера, ўсё пуста.
Нехта пра машыну, хтосьці пра жанчын, а пра бярозку дняць, а мы пра зброю сёння, ну так. Пусто, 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 і тут выйсці ўсё. Шкада, но ад тых ваўкоў мы адаб'емся, гэта факт. Пытанне толькі... Выбачаюся, хвіліну. Так, давай ходим. Да ёб твою мать, куда я пошел тут? Дровы, до речі, варто було подсюль стягнути. Одну нейкую эту покинув би. Так, это перший уваход. Тут у нас було щось замкнене. Вуголь тут докладу не потрібно. Вот я лутал, подается так. Пустые. Так, по сутности усё. Выходим з гэтага боку. Шалеть, усё пустое. Нават калі штосьці было, альбо мы вынеслі, альбо што мы зрабілі з гэтым, я не памятаю. Ужо просто гэты 360 гульнявы дзень, ён просто ўжо зацёр у памяці ўсё, што тут было. А бронекамізэлька ляжыць у шахце, наколькі я памятаю. У шахту мы дакладна пойдзем. Новый год у гульні. Ну, до речі, так. Це правда тут. Ялинку, якую треба було поставити. А навошта бронекамізелька? Ну, типу, яна дазваляє, вядома, добра браніць сябе. У нас будзе дасягненне перажыць 25 нападаў пумы. Пума, калі што, тут вельмі моцная, калі яна нападае на цябе, яна грызе настолькі моцна, што у цябе крывацёк 3 дні ідзе, і табе трэба ратавацца ад гэтага з дапамогай проста невелічэзнай колькасці павязак, то бок кожныя 8 гадзін мяняць. Так, нават тут мы сабралі, тут, дарэчы, коўдра вісела. Мы яе сабралі. Вось, і ты уяўляеш, колькі трэба рэсурсаў, каб перажыць 25 нападаў? Вось, таму нам трэба, каб бронекамізэлька нас бараніла, і мы не так моцна страчвалі здароўе, но я спадзяюся, яшчэ нават не будзе. Простае слово, вітаю цябе. Вось, як яго... Ну, крацей, спадзяюся, што крывацёк не будзе такі... Як гэта сказаць? Непакутлівы. А хутчэй праблемны, што снег так.
А ну яшчэ раз. Гэта котка была. А я праз шум вадаспаду не вельмі добра пачуў яе. Так, гэта котка. Гэта пума, і яна тут жыве. Гэта будзе праблема. У нас з гэтага боку гэс. У нас дзве кропкі, якія трэба прайсці залутаць. Шэрыя ваўкі. Вось там, бачыце, гара, вот пад гарою там знаходзіцца разбураная хаціна. А праз шэраг ваўкоў трэба прайсці вось каля скалы, вось туды, вось такім чынам. І там залутаць не сядзіба, там вагончык ад будаўнікоў. Котка злева. Блядь, яна там у будаўнікоў сядзіць, котка. Раз, два. 3 бачу ваўкі. Бля, я не пайду. Вы мяне прабачце, але я не пайду туды. Трэба сюды больш падрыхтаваным прыйсці, потому што шэрыя ваўкі, яны зноўку раздзяруць мне сраку. З коткай не так страшна. Котку можна было б зрабіць, асабліва калі будзе у нас магчымасць распаліць вогнішча з дапамогай сонейка. Але гэтыя паскуды, яны добра так возьмуцца за мяне. Так, што сёння за свята 30 гледачоў? Дарэчы, я бачу, што 13 толькі простыя словы. Ютуба вырашылі зрабіць падарунак. Так, нарэшце добра ад гэтых карпаратаў для стваральнікаў бал-контенту. Ёсць такое, сёння нейкае, бачыш, штосьці адбываецца. Але чамусь уже не першы раз, дарэчы, у мяне больш за 30 гледачоў. Гэта, падаецца, 3 ці 4. Вось, актыўнасці ў каментарах, то бок у чаціку ніякай няма. Чаму, ад чаго, для каго, невядома. Карацей, вяртаемся на нашу базу. Трэба каля базы ўсё лутаць. Таму што там, прынамсі, пумы няма. А калі пума ў нас ёсць тут... Слухайце, дык гэта, можа, я памыліўся. Таму што мы зараз каля ракі. Праз раку гэтую. Мапы няма. Вось гэс, вось... Ага. Не, праз раку, вось тут яшчэ. Калі тут у нас з'явілася пума, то, можа быць, там не будзе пума зараз. Можа, там будзе толькі мядзведзь. І туды, у той бок, ісці бяспечней. Так, мне ж вось так ісці, правда, сюды. Так, нарэшце нешта добрае. Можа, гэта плагін японскі, што ты казаў, так робіць? Не. Гэта ж не пастаянна. Я, не ведаю, як гэта ў мяне адбываецца часам. Вось, дарэчы, калі вы кажаце 30+, на мінулым страме таксама был добры онлайн. Там каля 20 чалавек сидзела. Вось. І зараз в 30. Дайце я, калі ласачка, можа, староначку в гэту браузер обновлю. Да яно мне покажа лічбу адэкватную. «38» показывае ўжо. То бок, адпаведна, тут не ў гэтай прыладзе, яна не пастаянна, так калі ўжо шчыра казаць, то бок яно неяк выпадкова раптоўна спрацоўвае. Што людзі з'яўляюцца, глядзяць і ўсё. Часам, дарэчы, новыя ўсё ж такі галасы з'яўляюцца ў чаціку. Вось там падае прыкметы жыцця. Што тыпу не бот. Ось, ну, але як ёсць. Шчыра кажучы, хай сабе як ёсць. Ведаеце? 35, затое свае ўсе. Давай, схавай ліхтар, пайшлі збіраць дровы. Нам трэба нешта прыдумаць будзе са сваёй гэтай тканінаю. Курвіска, вось гэтая на дворы мне яшчэ не падабаецца, якое зараз снежыць.
Что, уже есть и хочешь? Забуршало в животе. Так, щось мені подавалося, тут було значно більше галінок, які можна було роздирати руками. Так, хочу есть и не снеду яшчэ. О, не, гэта марна. Паснедаць гэта абавязкова. Я больше перавагу аддаю таму, каб не павячэраць, напрыклад, ці не паабедаць. Ось. А вось снедаць для мяне гэта хаця б штосьці перахапіць. Але мусова, як казала моя бабуля. Середина дня. Мы хочам, дарэчы, спаць уже, стаміліся чамусьці. Нічога, мы яшчэ пабадзяемся до конца дня. Просто моему 2 раза на день больше не хочется. Вася на что? Не, я так раблю толькі калі горача надта. Мусова гэта типа абавязкова, так? Мус. Гэта не тое, што абавязкова, гэта лічы жыццевызначальна. То бок ёсць жа ж хочаш і жаданне, правда? То бок жаданне гэта нешта больш моцнае захочаш. І тут тое самае, у цябе ёсць ты павінен, твой абавязак, і ты мусіш. Вось такія 3 ступені гэтага стаўлення да некаторых рэчаў. То бок першае гэта, наколькі я памятаю, павінны, другі абавязаны, а можа наадварот, бось, але самае моцнае з іх гэта мусіш. Адсюль вынікае мусова. Типу без гэтага ніяк. Шыкоўна гучыць, нічого ніколі буду карыстацца, а ты з усходу, я так разумею, краіны, калі не чуў мусова. Так, гэта мы здабылі. Дзе гэтая валацуга чорная ляжыць? Давай яго облупім хаця б. На пер'і. Ну, где коллижн модель? Ось так. А примусова? А что а примусова? Прымусіць кагосьці. Ну, типу, нават не пакінуць яму магчымасці адмовіцца. Усё тое самае. Корень-то той самы, що атрымліваецца. От примуса... Ой, чекайте. У нас сказали так 60 километров на заход. Змерзла девчина, так? Змерзла. А мы пакуль што ніяк не здабылі сабе магчымасці пачувацца добра. Так, давай выкідай гэта ўсё. Можа, дарэчы, скрыню яшчэ разламаем. Вось сюды гэтыя дровы пакінем. Так, у мяне былі вугельчыкі 4, але я хачу, каб яны ў мяне засталіся. Кніжкі сюды пакінем. Вось гэтую і вось гэтую, бо гэта паліва. А рыба гэта не паліва. Так. Мы з'елі ўсё мясам, на жаль. І ў нас няма магчымасці распаліць вогнішча з дапамогаю... Ой, халера, запалкі. Нам трэба пасмажыць усё. Давай туды зацягнем нашу ежу. Там хаця б будзе смажыцца яно на 2 месцах адначасова. А хто ведае, што такое ябячайка? Ябячайка? Штосьці з чайкай звязанае. І хтосьці яе там
Ебе. А з-пад Менску там он мову ў жыцці амаль не чуў, хіба што ў школе толькі. А, зразумела. То, што ты напісаў гэтае слова з вялікай літарай, ніякіх тлумачэнняў мне дадатковых не дае. Кола на бочцы. Ну так, ёсць логіка ў гэтым. Якое трымае дошкі. Так, усё прынеслі. Так, тут у нас паліва няма, таму трэба ісці за палівам, узяць нейкія паходні і прыгатуем сабе ежу тут. Гэта элемент вулля, калі ставіш надстаўку, знешняя рама, абячайка. Цікава. Так, давай. Ну, тут у нас, слухайце, не так уже шмат галінак. Чесно кажучи. I can carry much more. Ідзе, скарыстаемся яшчэ запалкаю. Трошки помилівся. Ну, але зато логічно було. Мне калі бацька кажа, принеси абачайку, а я бляха, якую я абачайку, і што гэта за трасца была такая? А у мяне, дарэчы, ніводнага сваяка не было, які б займаўся пчалярствам. Бацька яшчэ распавядаў, у ягонай вёсцы там былі пчаляры, і ён таксама хацеў займацца на старасці гадоў, але я памятаю, што ўжо калі састарэў, то уже сілы не меў ніякай, хаця яму я прапанаваў заняцца і выдаткаваць на гэтыя грошы. Край рэшата. Вітанкі, вітанкі, Фэй, здароў, зноў палкі кідаеш, падбіраю, Фэй. Трошкі не так. Бачиш, у нас тут шмат мяса трэба пасмажыць. Мы тут паціху збіраемся, каб падрыхтавацца да замалёўкі мапы, лутанню гэтай мапы, каб усё было належным чынам зроблена. Так, а у меня ж нема? Нема. Ну, пойду возьму ў такім выпадку гэтую. Кинуть усё. Рыбу ще можна почитати, але у нас пакуль што стомленасць величезная. Мне тут сітуёвіна здарылася. Ну давай дзяліся. Што за яно? Што там за сітуёвіна? Хлопцы, 45 гледачоў. 45 гледачоў. Ябать. Дзякуй велічэзны на ютубе. Не ведаю, ці вы боты, ці вы людзі, але ўсё роўна дзякуй усім. За прагляд, за падабайчыкі, спадзяюся, што праціснулі. А вось. Гэта вельмі прыемна. А ты, Фэй, ты гэтая, ты не адвлякайся. Не адцягвай увагі. Ты працягвай там пісаць. Ты там праверкам гэта не боты былі, прэвентыўна напішы ў падтрымку, а на ютубе ж похеру, насамрэч, там жа ж не бачна, ты боты, не боты, падпіскі, не падпіскі, таму што... Дарэчы, Машнінскі, ведаеш, што мяне здзівіла, калі я распачаў вось стрыміць на ютубе? Гэта тое, што у іх жа ёсць механізм прасоўвання каналаў. Ты можаш там заплаціць 50 нейкіх даляраў, грубо кажучы, яны табе правядуць аўдыторыю нейкую. Дык потым вось гэтая аўдыторыя, яна не ўлічваецца ў якасці аўдыторыі, якая з'яўляецца падставай для атрымання партнёрства гэтага, то бок, каб ты там нешта
грошики атрымліваю, як я звычайна кажу, каб нешта зарабляць на Ютубе, трэба спачатку дасягнуць 1000 гледачоў. Вось. Такім чынам. То бок гэтыя боты ці штосьці падобнае, яно нібы з'яўляецца нейкай легальнай рэччу на Ютубе. Уяўляеш сабе? Ну, лагічна атрымліваецца, што так. Пчолы гэта адзінае, чаго я баюся ў жыцці. Мёд не вельмі люблю. Ой, не, мёд я абажаю. Мёд, мне падаецца, гэта найлепшая салодкая, што існуе ў гэтым свеце. Пасля зефіру. Бамруйскага. Гэта, курва, ніхто ніколі не пераможа. Так, і мёд не вельмі люблю. Але бацька даглядаў, зараз мама з братам у Беларусі даглядае, калі прылятае рой. Але з кліматам цяжка пчолкам зімаваць. А чаму ім цяжка? А што, яны ніякай коўдры не пасцеляць, там нічога такого не робяць? Мне падаецца, у Беларусі так не цяжка. Бо некалі жалілі, я раздуваўся як шарик, там же яшчэ прагляды трэба. Так, там, калі мы кажам пра папулярнасць на Ютубе, гэта прагляды асноўныя і час прагляду. Ён таксама ўплывае. Карацей, гісторыя ад фэю. Інста падкідае рэкламны відос, дзе мужчына запрашае на беларускую рэстарацыю беларускай кухні. Дзякуй. Я зацікаўлена гляджу, аккаунт мне ўсё пачынае падабацца, але я бачу меню, якое зроблена ў іх на расейскай. Мае думкі, калі ты робіш рэстаран кухні беларускай, з беларускай назвай зрабі меню. Вядзі сеткі на беларускай мове, зрабі добра, а не абы што. Пішу ў каментарах рэстаран беларускай кухні з назвай дзякуй, а меню на расейскай. Так. Каментар не абраздавай, на маю думку, звяртаю увагу на хібу, не болей таго. Далей недзе праз суткі мой каментар выдаляюць. Я зноў пішу каментар, дадаю, што выдаляць каментар кепска, і каментатары выдаляць, каментар выглядаць непрыгожа. Праз некалькі часоў зноў выдалены, а я заблакаваны. Як вам такі ўзровень камунікацыі? Сферы паслуг. А гэта тыповая справа, калі чалавек не ўмее працаваць з крытыкай. Мне падаецца, гэта у нас умее у такім вось выглядзе умее працаваць абсалютная большасць людзей. Так, што мы там? Давайте на гадзінку прыснем. Бо для расейцаў робяць, ну, вядома. Ну, давай так, шчыра кажучы, імета і горы. Бо яны не вераць у тое, што ёсць беларускі спажывец. Назовем гэта такім чынам. Для іх гэта не аўдыторыя, на якую яны працуюць. І сапраўды так, падыход, які ты апісваеш, ён адпавядае таму, што яны арыентуюцца менавіта на расейскую аўдыторыю. Выключна. Гэта для хайпу. Так, Лепу скажа правильно, для хайпу. Таму што такі пост падтрымаюць і расейскамоўныя, падаецца. Я запалку выкарыстаў, курвіска. Ябучае сонца. Тьфу на цябе. Ты разумееш гэтае ці не? Я запалку выкарыстаў, каб сябе вось гэта ўсё зрабіць. А яно вылезла толькі зараз. Прабач, я не хацеў плявацца. Гэта на эмоцыях. Так, ну што, мы даб'ем гэтую кніжку? Так, ну няблага пакуль што, няблага. Так, як мы тут, 2 гадзінкі. Гэта я зацягну, нягледзячы на такую колькасць мяса, гэта хутчэй за ўсё нам на дні 2, таму што гэтае мяса ваўчынае, нізкакаларыйнае. Нам раніцаю трэба сыходзіць, мы акурат такі адпачнем, адновім здароўе сваё, і можна будзе выходзіць на лутанне. Пойдзем мы ў бок вежаў. На пачатку будзем лутаць вежы, возеры, якія тут справа злева знаходзяцца. Мяркую вось такім чынам. Ну, а ўжо потым трэба будзе паціху рухацца ў бок пячор, машын, там ферма ёсць. Трэба шукаць сабе тканіну. Белы хлеб, масло, мёд, смаката. Ой, я нават без масла, слухай, ўсё роўна. Вось я сабе купляю, знайшоў пры вытворцу, які робіць добры мёд кветкавы. О, шмурэнна проста.
сесці вось так вось з лустаю добрага хлеба і плясь сабе. Аей, як ж гэта смачна. А пад гарбатку з цытрыны, лімонам, хто як любіць. Вось, тык проста шалець можна. Будзе весела. Думаю, што заблакавалі, пытанне закрылася. Хер там плаваў. Фэй, тэрарыст. Супакойце, калі ласачка, фэй. Фэй. Спакойна. Беларусы усялякія маюцца. Менавіта праз нашу разнастайнасць мы выжываем у такіх умовах, якіх жывем. Таму трэба будьце хітрэйшымі, разумнейшымі. Я адзінае прашу у вас. Ува ўсіх. Не кідайцеся галомшана адзін на аднаго. Так, ну што, трэба будзе закінуць яшчэ 2. Як тут у нас з палівам трэба падкідаць. I'm not sure I can carry much more. Ось так закінем. Гэта зараз мы засмажылі сабе. Оп. Так, а можа што не гэта? Во. І гэта таксама не тое. Во. Вось так. Бяром кніжыцу нашу і чытаем апошнюю гадзіну. Будзе нам шчасце. О! Скончылі, навычку паднялі. «30 хвилинок. Давай. 30 хвилинок. Я вже тут, до речі, не буду нічого кидати. Тут нам не потрібна ніяка ні вода, ні м'ясо, нічого. Єдине, що може вода яка, тому що верштат тут стоїть. Але гэта такое, умоўнае. Тому що моя мета не карстацца гэтым верштатам, а мы адсюль пойдзем вось там, вось у гэтай вось дзе дзверы. Там у нас таксама ёсць варштаты значна лепшыя, так. Так, што мы тут ваду паставім? Ці збяром сабе паходні. Давайте назад у паліва перапрацуем, каб у нас было. Так, чакайце. Яшчэ на сайце іх ёсць меню PDF, там вычварэнства яшчэ большае. Так, меню страў назва на беларускай, а склад на расійскай. Цікава. А, ну так бачыш, зноўку ж арыентацыя, то бок яны тыпу хочуць папулярызаваць беларускую мову сярод расейцаў, крыху зачапіць такі хук маркетынгавы, але каб яны не пужаліся, то бачылі, з чаго гэта зроблена. Так, і ўсё. Ох, якое я надвор'е, вы толькі паглядзіце на гэтыя зоры. А шалець як прыгожа. Месячак там, маладзік. Вось тут у нас варштатаў шмат. Нам трэба толькі код знайсці і падчас ужо паўночнага зяня адчынім гэтае месцейка. Запісаў сабе ў чорны спіс. Так. Змагацца з гэтым млынамі я стаміўся. Я лепу з табой згодны. Гэта хутчэй за ўсё сапраўды выглядае як млын. Не варта яго чапаць. Што ж ты, што ў онлайне, што дзе. Гэтыя людзі проста іх не... На бягучы момант не існуе ніякага механізму, як іх не перамагчы, не праўда? Ну, неяк перагадаваць. Вось так я лічу.
От дзякуючы такім жа ж людзям у нас жа з'явіўся гэты паедзем, падаецца, так завецца гэты завецца рэстарацыя, якая ў Крапатах стаіць. Ну гэта ж ну проста гамон. Курва, куды вы палезлі з сваёй рэстарацыяй? Так, усё. Два кавалачкі узялі. Дыванок свой цёплы паклалі. Оп, зачынілі хату. З'елі. Просто пакуль за беларускую не будуць плаціць і даваць бонусам нейкія льготы, нічога не будзе. Ідэйных мала. Сапраўды, так. Слухай, абсалютна мае думкі. Я таксама лічу, што пакуль няма падтрымкі. Вось, балота просто, выбачаюся, я зноўку кажу, што балота гэта не кепскае слова, ой. Не ў сэнсе кепскім, а менавіта тыя людзі, якія вось паводзяць сябе то так, то гэтак, нібы выжываюць вось увесь час. Вось, сапраўды гэтыя людзі, яны ніколі не адрэагуюць тым чынам, каб усе гэтыя бакі задаволеныя былі. Так, давай 7 гадзінак спім. Мусім зараз ачуняць. О! Ля, хтосьці падпісаўся. Людцы добрыя, дзякуй велічэзна, хтосьці на ютубе падпісаўся, я бачу, што лічыльнік мой падняўся на адную пазіцыю. Дзякуй, шаноўны. Хто глядзіць, велічэзна вам сардэчны дзякуй. Так, што ў нас там? Тры, ну давай 4. Не, давай 3. Чаму 4? Таму што хіляецца лепш, калі 4 гадзіны і болей. Тыпу Panasonic ці Honor большасць людзей будуць забіраць расійскую, таму што ім так зручней далёка ходзіць не трэба. Зручней, незручней, тут я лічу, што гэта занадта. Выбачаюся, Лепас, мне падаецца, калі такая матывацыя, вось якую ты апісваеш, гэта хутчэй проста нейкае апраўданне для іх, тыпу легітымацыя такіх паводзін. Я ж такі паводзіны, шчыра кажучы, асуджаю, таму што не можа быць нейкай зручнай мовы. Разумееце? Не існуе яе. Асабліва, калі умовы, прыбачце, можа камусьці не спадабаецца, акупацыйныя. Вось. А яны на акупацыйным працягу апошніх 200 гадоў дык 100%. З забаронамі, з усімі гэтымі рэчамі, якія дзеяліся ў Беларусі. Вось. Няма зручнай мовы. І таму што калі на цябе аказваецца нейкі ціск, і ты кажаш, ну, калі цісне, значыцца гэта зручней. Гэта хутчэй ўжо выглядае не як абранне нічога зручнага, а падпарадкаванне гэтаму ціску, то бок нешта рабскае, выбачаюся. Зноўку не хачу нікога пакрыўдзіць гэтым. Так, усё, давайте скідаць, гэта добрыя паходні. Ось 5, як заўсёды, ў кішэні мы сябе пакінем. Так, добра. Ёсць гэтае. Я б сказаў, нават выдатна. Што ў нас па вазе? Прыпас нейкі ёсць, пры гэтым у нас яшчэ ёсць замалёўвацца. Так, усё, мы можам сабе паводзіць, пачуваць няблага тут. На 17, на 13. І гэтак далей. Добра было б, калі б у нас тут не было завірухі, вось гэтыя, то мы пайшлі сабе зараз. Так, пакуль што выскачам мяса з'есці. Так, дарэчы, кніжку трэба скінуць, якую мы прачыталі. А што ў нас па навычцы? Рыбалка. Ай, ну крыху засталося тут да другого ўзроўня. Яшчэ б якую кніжку яго выгандляваць у таго чалікам. Хіба не, ўсё так. Гэты рэстаран тыповы прыклад. Тыповы прыклад, так. Я лічу, што калі была магчымасць у нас кантраляваць развіццё уласнай дзяржавы, нацыянальнай дзяржавы, арыентаванай, гэта хутка б сышло на нуль, таму што людзі празумелі, што гэта шкоду, якую мы наносім сваімі рукамі самі сабе.
Вось і ўсё. І гэткія вось асобы адразу ўцямілі, што, што я раблю. Адзінае, чаму яны зараз не задаюцца гэтым пытаннем, толькі тое, што зверху іх падтрымліваюць у гэтых рашэннях. Вось. Мне няма іншага адказу. Я ж кажу, калі раптам вы яшчэ не падпісаныя на канал «Зразумела» на Ютубе, вось дзяўчына маладая, але на 99% яна проста агучвае мае думкі на гэты конт пастаянна. Таму раю. А сярэдзіна дня. Давай мы паспім у такім выпадку. Бо ёсць такая магчымасць. Не скончылася. Пасядзім крыху, пабалдзеем. Пабалдзелі. 2,83. Ну, можна ісці. Дарэчы, на 2 ёсць, на 2 амаль што ёсць. 6 галінак. Дай-ка. Одну толькі дастаткова ўзяць. І, ведаеце, мы можам так дайсці, раптам у нас будзе ўсё кепска па луце. Мы можам дайсці да капальні, а там мне спатрэбіцца ліхтар. Дакладна. Ну што, як кажуць, з Богам, пайшлі. Дзякуй, падпісаўся, не бачыў яе раней. О! Это добра. На здароўе, карыстайся. Я туды ў абед заехаў, так. Я памятаю, некалі ў Масякоўшчыне з'явіўся беларускамоўны кафе з дранікамі. Туды на абед заехаў, дранікаў не было. Сын уласніка размаўляў па-расійску, хоць усе ці так ужо і пераялі, што потым зачыніліся, наколькі я памятаю. Ну, не дамовіліся, карацей, але ж Лепус усё ж такі аддай належнае, сапраўды беларускамоўны бізнес утрымаць цяжка і зрабіць паспяховым яшчэ цяжэй. Вось гэта паглядзі на тое, што адбываецца на сённяшні дзень з ЛСТР адзення. Так, і што адбылося з, чакайце, ось літаральна было на МФ. Як гэтая фабрыка, якая там выпускала дранікі, смятанка, памятаеце вось такія? Марк Фармель, во! Марк Фармель, які на іх ціск пасля 20-го году? Просто ашалець. А хлопцы яшчэ трымаюцца. Я памятаю, як дзяржава Серж разваліла, калі гэта проста стаўся папулярны, добры, паспяховы бізнес. Адразу, як толькі пайшлі вялікія продажы на захад, як і Зов мебель, памятаеце такую? Адразу проста наляцелі гэтыя каршуны, ўсё адабралі. І, падаецца, і Серж, дырэктар, сядзеў, уласнік, і Зов дакладна сядзеў. Карацей, гэта жудасна. Вось тут, дарэчы, калі гуляеш у гісторыю, у Вінтэрмьёд, тут перад гісторыя такая, што турму захапілі вязні, і яны усіх сваіх гэтых, як іх завуць, слухайце, хто за імі сочыць у турме, яны іх пакаралі смерці вось тут, яны іх паскідалі, пазабівалі. Просто купа трупаў ляжала. Так. Давай, паколькі ў нас тут магчымасць ёсць. Непадалёк ад сваёй базы трэба было, дарэчы, скінуць крыху рагозу. Вось сюды падняцца, там мусіць быць скрыня. Увогуле бачылі, што мала контенту, канал нечакана закрыўся. Мала контенту. Канал, не заўважу. А чакаю, што за канал мала контенту? Ён так называецца, мала контенту? Нечакана закрыўся. Так, вось там таксама трэба зазірнуць, таму што пад той таксама можа быць нешта. Некі лут. Як на краму грынь наляцелі. Во, дарэчы, таксама было. Ну, я выбачаюся, у мяне ў горадзе ніколі не было
грыну, але так, я чуў гэта. І Белмаркет таксама. Так, толькі шапшына. Суполка УТГ посцілі новае відэа з розных каналаў Ютуба. Ну, карацей, папулярызацыя белконтенту. Зразумеў. Так, тут нічога не заставаць. Гэтыя рэчы мне не трэба. Скідаем усе, пайшлі. Трэба зараз вось туды падняцца да той вежы. Няблага, на дворе дазваляе, дзякуй Богу, можна пацараваць. Ой. Чакай, куды я пайшоў. Адзінае, што зараз чамусьці у мяне надвага. Занадта шмат цягаю з сабой рэчаў, якія малаверагодна, што будуць патрэбныя. Так, тут у нас спуск ідзе униз, наколькі я памятаю. Тут таксама толькі шапшына, больш нічога. Так, шкада, што паробіш? Пайшлі. Памятаю, што калісьці там ляжала цела, але гэта было на іншай складанасці. Вось з гэтага боку. Бо зараз я не чую ніякіх ні крумкачоў, нічога не лётае, так што хутчэй засвяціла ніякага няма. Так, зараз пайшлі ў пячору. На тым баку яна знаходзіцца, вось там. Праз возера трэба прайсці. Ваўкоў няма, дзякуй Богу. Тут так спакайней жыць. Па сутнасці у нас вода ёсць, усё ёсць. Можна было б, вядома, ісці кудысьці далёка. Але гэта ўсё рызыкоўна, на жаль. Асабліва, калі цябе аточваюць гэтыя шэрыя ваўкі, паскуднікі. Так, вось тут, падаецца, паміж гэтымі каменьчыкамі можна падняцца. Так, тут два труса бегае, а там што? Там бярозка. Не, зараз мы залутаем гэтую пячору. Я павярнуся сюды на базу, нягледзячы на тое, што на дворе шыкоўнае, каб ісці далей, але проста трэба было скінуць вагі як мага болей. Трэба злёгку ісці. Бо зараз літаральна вось падабраў штосьці сабе ў кішэню паклаў, нават не магу збіраць увесь рагоз, які мне патрэбны. Так, тут я не паднімуся. Таму хадзім з гэтага боку. Так, змена на дворе. Кепска, што змена на дворе. О, халера, мы ўжо 2 гадзіны прагулялі. Вось, на наступным стрыме будзем ужо маляваць мапу. Зараз мы літаральна тут пашпацыруем мясцовыя гэтыя кропачкі, проста залутаўшы іх, а ўжо на наступным стрыме пачнем замалёўвацца. Маляваць? Так, маляваць. Ну, мапу няма, бачыш? Вось усё, што мы зведалі, гэта тое, дзе мы палявалі на пуму. І вось зараз тут некаторыя гэтыя рэчы, мне падаецца, вось гэтыя мы знаходзілі. Вось. А задача ёсць такая, руплівы картограф. Мы замалёўваем мапы, усе неабходныя кропкі, усе важныя кропкі гэтай гульні.
Вось, даволі складаная, пасколькі табе трэба замаляваць усе лакацыі. Вось. А маляваць дастаткова проста. Вось, бачыш, вугельчык ёсць. І яна вытрачае 25 хвілін на тое, каб зрабіць вось такую хоп. Бачыш рэч. А разведка зразумела. Я падумаў, што як пан магільшчык таксама малюеш. Дарэчы, наконт малюнкаў сапраўды я вялікую частку жыцця маляваў. Рукамі, правда. То бок я не як магільшчык. Халера, нічога няма. Пустая пячора. Цёмная, пустая, холодная, фу. Вось. Я просто маляваў. Ведаеце, у меня былі добрыя малюнкі, якія я стаядна лічыў. Добрыя, зробленыя асадкай. Вось, цікава чамусь. Вось у меня быў там перыяд, гады 4 у студэнцтве, калі я просто сядзеў і маляваў асадкай. Там цені розныя спрабаваў рабіць, красіва вывучаў гэтую тэхніку незвычайную. Такую. І атрымалася 2 малюнкі, якія, ну, шыкоўна былі для мяне. Яны вельмі добрыя. Я памятаю, тады вось прыжаніўся, так бы мовіць, яшчэ не ажаніўся, а прыжаніўся. І мы жылі ўжо з будучай жонкай. Вось, і я гэтыя, калі пераязджаў з гуртка, гэта гуртажытка, так, з інтэрнату студэнцкага да яе, то я гэтыя малюнкі выкінуў. Я, блядь, потым шкадаваў ужо. І зараз шкадую, куру, ўжо стары. Але дасюль шкадую, што выкінуў тыя малюнкі. Прыжаніўся. Так, прыжаніўся менавіта. Ну, тыпу, з'ехаліся ўжо з будучай жонкай. Ці проста з'ехацца з кімсьці. Вось, так што такія рэчы. Як там у нас? Вечар? Не, ну трэба скінуць вагу хаця б. Можна скінуць вагу, пайсці на ферму і ў пячору. Паглядзець, і на ферме маюцца ваўкі. Сёння дзень новых для меня выразаў. Сапраўды, так. Вось. Я потым нават, калі там было мне гадоў 30-35, нешта такое, я думаў пра тое, каб зноўку намаляваць адзін з тых малюнкаў асадкаю і толькі ўжо адпаведна ўнесці некаторыя змены сучасныя. Вось, і зрабіць сабе татуіроўку на ўсю спіну. Таму што там было дрэва такое, дуб велічэзны. Так, давай, родная моя, скідай. Не трэба другую. Што мы тут яшчэ маем? У нас тут ёсць 7. Гэта, зразумела, у нас няма. Гэта трэба рамантаваць усё, направляць. Кава ёсць, вада ёсць, ежа ёсць. Дарэчы, ежа. Халера, у нас вось тут толькі месца, правда? Давай так, усё. І прыблізна возьмем з сабой 20, таму што 20 гэта дзень жыцця. Па інструментах. Шашка гэтая з сабой, вядома. Вось гэта трэба было кінуць там. У 0,3 кілаграма няхай ляжыць. Так, гэта ўсё з сабой трэба. Вось гэта, магчыма, не трэба. Бо я не памятаю, металабрухт на што нам. Вось так, кілаграм сэканомім месца сабе. О! І вось так. Так, бачыце, у нас яшчэ шыпшыны да халера. Шыпшыну мы пакуль што сюды скінем. Вось так, гэта хай з сабой будзе. Усё. Стоп. Мясо. Так, я подумаў, зараз можа паходню запаліць, але ўжо зараз лічу, што не. Лепш ісці так, без паходні. Бо нейкі тут туман, хутчэй за ўсё нават і не атрымаецца.
Бачите? Все, ўжо лепш ісці на ферму, у пячору. Там яшчэ машына. Курва, я памятаю, там былі ваўкі, іх было шмат ваўкоў на той накірунку. Адзінае, што зараз, калі пачнецца нейкая завіруха, то варта будзе ісці назад. Вяртацца на базу. Так, гэтую мы залуталі. Зараз куды мы, што мы? Ферма. Ферму можна і замаляваць было б, калі б дазволіла надвор'е, але бачу, што псуецца. Псуецца. І гэта там алень, значыцца ваўка нема. Гэта добра. То бок мы тут праскочым без перашкод. Ад фермы ўвогуле можна схавацца і у вагончыку. Не толькі пайсці ў пячору. Пячора мне патрэбная, таму што ў вагончыку мы дакладна былі. Мы вагончык мы дакладна луталі. Але тут ужо на змену. Так, трэба мох збіраць нешта, я забыўся, што апроч тканіны мне патрэбны і мох. Ну. Блядство якое. Давай сюда. Не хоча збірацца. Так. Так, ведаеце што? У меня тут ёсць некаторыя змены на працы. Ёсць верагоднасць малая, на мой погляд. Але ёсць, што на заўтра стрыму не атрымаецца зладзіць, проста што будзе спатканне вельмі важнае з нашым кліентам, назовем так, партнёрам. Вось, там будуць сур'ёзныя размовы, таму гэтае спатканне я ніяк не перанясу, як бы моцна я не хацеў. Вось, але пакуль што гэта нават не віламі па вадзе, гэта проста так, у паветра. Так, у нас тут шэрыя ваўкі могуць быць як спераду, так і ззаду. Вось тут злева я бачу, штосьці бадзяецца, гэта алень бадзяецца добра. То бок злева іх няма. Вось, ферма кухара на гэтай лакацыі. Таксама варта б замаляваць. Яе дакладна трэба будзе маляваць. Што ў нас тут? Вядома. Крыху дроў. Цяго-таго. Можа, мы тут што пакідалі? Так, хадзем. Нам трэба ў пячору. Якую я хацеў бы залутаць сёння. І на гэта хопіць, мне падаецца, на гэтым скончым. Так, две машины.
Добра. Фаеры гэта добра. Фаеры, калі што, нам дапамогуць вартавацца ад драпежнікаў. Што тут у цябе ё? О, Able to carry this load for much longer. ось так, добра. Так, ну што, пасунуліся. Climbing area, кажуць. У звычайнай сюжэтцы тут каля 6 ваўкоў бадзяецца. Дзякуй Богу, чорных. Так, алень гэта добра. Бо алень гэта ежа. 2 трусы, бачу, бадзяецца. То бок ваўкоў тут зараз няма ў гэтай лакацыі. Трошку далей могуць быць. Давай, давай. Так, ну ўсё ціха. Выдатна. Так, пытанне толькі, вось куды гэтае вядзе? Я ўжо не памятаю, што там ёсць наверсе. Давай, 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 нагамі варушы. Можа, варта ўсё ж такі, ведаеце, падняцца туды. Зараз давайте вось так зраблю. Бо... Чакай. Бо у нас жа ж мусіць патрапіць пячора, я її бачу. У наш малюнок. Так, і пячора, і трос. Видатно. І ось ми наступний стрим наш пачнем з того, що украскаемся туди і поглядим, що там робиться. Я тільки один раз сподіваюся на те, що нам гульня дасть магчимосць гэтую. Так. Так, вітаночки, Майнмінік. Вітаночки, вітаночки, вітаночки. Маюся я добра. Мені усі складаності були вирішені на цей бягучий момент, тому... Може, як невідомо, і нові повстануть, куди ж без гэтага, правда? Ось, але пакуль ми пошуваємося спокійно, упевнено. Печорка Катці. Катці. Бляшанка знищена. Ну добре, хай буде. Так, а можна ось я замалюю тебе печора Катці? Наверное, Кэтти хотели написать, не? Як вы лічите? Так, так. Глядите. Я же нема, гэта кепска, там трусы, хер па іх. Усё роўна нам зараз не распаліць вогнішча з дапамогаю шкла павелічальнага, таму мы тут мусім застацца. Не люблю я вось тут начаваць, я сюды паднімуся. Буду выкарыстоўваць свой шыкоўны спальнік. Зараз робім наступнае. Вось у нас ёсць мох. Выдатна. Паладзін, тебе таксама вітаначкі. Зараз рэйшу. Во, пачалося весялуха на вуліцы. Так, ну і вядома, шыпшыну мы яшчэ возьмем сабе. Ужо канчаю? Так. Ужо заканчиваю я стрим. Будем зараз... Я что, поднять насіснув, правда? Ну, малайчина якая. Тому что уже половы першай. Тут у нас вельмі шмат яшчэ што трэба рабіць. Таму я просто завершу на гэтым. І мы працягнем ужо на наступным тыдні. Мы толькі-толькі пачалі замалёўваць гэтае месца ўсе. Дайшлі да чорнага каменю, а выкрылі тое, што тут няма ніякай у нас, на жаль, тканіны нават на тое, каб сябе зрабіць павязак. У мяне, ну, калі раптам ты там не глядзеў і не будзеш глядзець, на нас напалі ваўкі, пагрызлі добра так.
Тому у нас засталась только одна повязка. Надо его пратку ремонтовать. Крацей. Сраку надрали, коли коротко. 115... Я, бать, паладин, ты ошалевший просто. Струк одновил можешь закрывать. Ну ты подрастил себе струка. Все, крацей, шановные, у нас раніца, холодная раніца. Вось, зато я, мабуть, можна зрабіць, не ведаю. Зараз давайте поглядим, там смуга. Так, там смуга. Ну что ж, проблемы будем вырашаць уже на наступным стриме. У нас, на жаль, ежи. Вось гэты толькі рагоз. Таму паціху, патроху будем перамяшчацца по гэтай мапе. Як-небудзь ужо. Завтра Вядзьмар, так, паладзін. Завтра, калі стрым атрымаецца, яшчэ раз паўтаруся, у мяне могуць быць змены, таму што мы чакаем адказу ад нашага партнёра. Калі ён адкажа, і мы мусім з ім будзем спаткацца, гэты міт я не перенесу ніяк. Таму завтра стрыма не будзе, калі раптам так адбудзецца, вось. Але верагоднасць гэтага, як там было ў мімасіку, зараз гэты мімасік бы вельмі пасаваў сюды. Вельмі мала. Нешта так, там верагоднасць гэтага вельмі мала, там такі так, у акулярах хлопчык. А кім ты ўвогуле працуеш у IT? Так, праектны менеджер. Усё, дзякую усім за прагляд. Твічоўцы, як заўсёды ў рэйд, не разыходзьцеся. Як заўсёды ў рэйд, мы пойдзем да спадара Раліфа, штосьці нашыя дзяўчыны на гэтым тыдні абсалютна не стрымілі. Вось усім іншым. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну, пабачымся заўтра, альбо ў панядзелак. У любым выпадку пабачымся. Добрай вам працоўнага чацвярга. Вось так. Вучыць неяк так не асабліва прывабліва. Вось. У любым выпадку рада быў усіх бачыць. Усім пакуль.